Ну, наколькі мне вядома, гаворка ішла і пра спыненне рэпрэсіяў, і пра вызваленне палітвязняў. Ну, учора такая была храналогія. Спачатку быў гэты кароткі званок Лукашэнку, потым былі ў нас званкі з дзярждэпартаментам, Белым домам, тых, хто адказвае за гэтыя перамовы, а потым быў званок зноў з Лукашэнкам тых самых людзей, з кім мы размаўлялі, дзе яны ўжо абмяркоўвалі дэталі. І пытанне спынення рэпрэсіяў, яно якраз зараз абмяркоўваецца. І мы настойваем на тым, што павінны быць вызвалены ўсе. Кожны, хто хоча застацца, павінен мець магчымасць застацца, а не павінна быць так, што ўсіх 1300 падвязуць на мяжу і выкінуць там. То бок павінна быць і рэабілітацыя гэтых людзей і аднаўленне ў правах, і што рэпрэсіі павінны быць спынены. Праваабаронцамі падрыхтаваныя канкрэтныя крытэрыі, як замерыць спыненне рэпрэсіяў, як зрабіць, як дэкрыміналізаваць палітычную дзейнасць. Ясна, што Менск упіраецца, Менску гэта не падабаецца. Менск хацеў бы проста ўсіх дэпартаваць з Беларусі. Я хацеў бы, мог бы і дэпартаваў бы 3 мільёна чалавек. У Лукашэнкі такі падыход, пакінуць толькі лаяльных і верных. Але амерыканцы тут цвёрда трымаюць сваю лінію і ў цэлым кансультуюцца. Тут, калі яшчэ пару тыдзяў назад гаворка ішла там пра пару соцень чалавек, на чым настойвае Менск, зараз Трамп падняў стаўкі, вызваліць усіх. І я думаю, для нас гэта магчымасць, якой трэба скарыстацца і патрабаваць максімум, выціскаць з гэтай сітуацыі максімум.